Вясной 1382 года пачалася міжусобная вайна паміж Ягайлам і Кейстутам. У час адсутнасці Кейстута, які быў у далёкім паходзе на ўсходзе, прыхільнікі Ягайлы здабылі Віленскі замак і запрасілі туды Ягайлу. Абодва бакі рыхтаваліся да вырашэння справы на полі бітвы. Кейстут з Вітаўтам набіралі дапаможнае войска ў Жамойці. На дапамогу Ягайлы спяшаўся вялікі маршал Тэўтонскага ордэна з вайсковым аддзелам. Саюзнікі здабылі сталіцу Кейстута Трокі, а 3 жніўня 1382 года Кейстут і Вітаўт прывялі пад Трокі некалькі тысячаў войска і пачалі рыхтавацца да бітвы. У складзе войска Кейстута былі гарадзенцы, падляшане і жамойты. У складзе Ягайлавага войска таксама меўся ордэнскі аддзел. Што адбылося ў той дзень, па-рознаму асвятляюць крыніцы і, адпаведна, маюцца розныя інтэрпрэтацыі даследчыкаў. Найбольш вядомае апісанне гэтай падзеі ў беларуска-літоўскіх летапісах, паўторанае пазней Вітаўтам у так званым мемарыяле. Калі войскі стаялі насупраць за 3 ці 4 стралення, як напісаў летапісец, чылі палёта стралы. Ад Ягайлы да Кейстута з Вітаўтам прыбылі парламенцёры з прапановай скончыць справу перамовамі і мірам. Пачатку ў стан Ягайлы паехаў адзін Вітаўт. Адтуль ён вярнуўся са Скіргайлам і на паруку таго, значыць прысягу ад свайго імя і Ягайлы, паехалі разам з бацькам дамаўляцца ў стан Ягайлы. Аднак у лагеры Ягайлы Кейстута з Вітаўтам взялі пад варту і адправілі ў Вільню, а да іх войска Ягайла адправіў ганцоў, якія прывезлі радасную вестку, князі памірыліся, і ваяры раз'ехаліся па дамам. З Вільні Кейстута перавезлі ў Крэўскі замак, дзе праз некалькі дзён ён страціў жыццё. Вітаўт здолеў уцякчы з таго ж Крэўскага замка, перабраўся ў ордэн і адтуль пачаў вайну за вяртанне бацькоўскай спадчыны. Названыя факты ніхто не аспрэчвае, але сярод гісторыкаў маюцца істотныя разыходжанні ў іх інтэрпрэтацыі. Напрыклад, польскія гісторыкі прымаюць яўную ці схаваную апалагетыку Ягайлы і перакладваюць віну на Кейстута. Найчасцей тлумачаць дзеянні Ягайлы вышэйшымі дзяржаўнымі інтарэсамі. Напрыклад, што Кейстут і Вітаўт не былі схопленыя Ягайлам, а самыя яму здаліся. І па-другое, што Кейстут не быў забіты ў Крэўскім замку па загаду Ягайлы ці Скіргайлы, а хутчэй за ўсё памёр натуральнай смерцю. Маўляў, не малады ўжо чалавек, да таго ж прыгнечаны паразай. Як прыклад можна прывесці адну з новых манаграфій, прысвечаных Вітаўту, дзе познанскі гісторык Яраслаў Нікодэм прадставіў усе версіі альтэрнатыўныя, якія апраўдваюць Ягайлу. Даследчык лічыць, што Кейстут вінаваты ў тым, што Вітаўт не атрымаў спадчыну яго ва ўладанне. Даследчык лічыць, што Ягайла не хапаў, не арыштаваў, не схапіў Кейстута, ён хацеў скончыць справу мірам, таму і прыслаў Скіргайлу. А Кейстут не быў схоплены, а трэба верыць ордэнскаму храністу Віганду, нібыта незацікаўленаму, што Кейстут сам аддаў свой лёс у рукі Ягайлу. Некалькімі радкамі раней той самы гісторык напісаў, што Кейстут прагнуў бітвы. Таксама Яраслаў Нікодэм лічыць, што Кейстут не быў забіты, а загінуў сваей, а памёр сваей натуральнай смерцю. Працытую. Мяркую, аднак, што версія забойства, за кім стаялі Ягайла або Скіргайла, не заслугоўвае ні малейшага даверу. Тым не менш, па-першае, паколькі падобныя інтэрпрэтацыі не маюць пацверджання ў крыніцах, а па-другое, версія беларуска-літоўскіх летапісаў якраз мае пацверджанне некаторымі іншымі крыніцамі, як, напрыклад, той жа хронікай Віганда з Марбурга, то насоўваецца выснова, што гэтыя інтэрпрэтацыі маюць на мэце абараніць рэпутацыю Ягайлы як афіцыйнага заснавальніка польскіх каралёў ягелонаў. А ў беларуска-літоўскіх летапісах нават называюцца імёны забойцаў Кейстута. Працытую. Каморнікі Ягайлы, Прокша, які яму ваду даваў, Белік Мосцеў брат, Кучук, Лісіца Жыбенцяй. А ў вальшэўскім летапісе яшчэ маецца дакладненне наконт функцыі апошняга. Лісіча, што свяціў.
Несумненна, каморнікі і гайлы не маглі адважыцца на забойства князя Гедымінавіча без адабрэння гаспадара. Ягайла ўсё жыццё адмаўляў сваё дачыненне да смерці дзядзькі. Ён зладзіў Кейстуту урачыстае пахаванне па язычніцкаму звычаю спалення на вогнішчы.